Праца журналіста гаварыць праўду, а праўда яна такая, якая ёсць. Я хацеў бы пачаць наше сённяшняе выданне менавіта з гэтай цытаты з каментара Святланы Ціхановскай, выракаў нашым каляжанкам Дар'і Чульцовай і Кацярыне Андрэевай, якіх напярэдадні за асвятленне акцыі памяці забітага лукашыстамі Рамана Бандарэнкі асудзілі на 2 гады калоніі агульнага рэжыму. Сёння ж расправа з тымі, хто абраў для сябе служэнне праўдзе і беларускаму народу, працягнулася. У судзе Маскоўскага раёну Менску пачаўся разгляд справы лекара Арцёма Сарокіна і журналісткі парталу «Тутбай» Кацярыны Барысевіч, якія дакументальна абверглі хлусню Лукашэнкі да ягоных служак пра тое, што забіты Раман Бандарэнка быў п'яны. 19 лютага, пятніца, у Беларусі 20-я гадзіна, і я, Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю у студыю «Белсат». Катя. Так, уважаемые граждане, я вас попрошу поубирать свои сотовые телефоны и не вести видеосъемку здесь. Так как инструкция суда запрещает вести видеосъемку без разрешения председателя суда. Председатель суда не разрешает. Процесс закрыли несправедливо. Я считаю, что он должен быть открытым, потому что никакой тайны, ни врачебной, ни какой-то нет. Я давала разрешение в самом начале, со всеми разговаривала и говорила, чтобы как можно шире эта информация распространялась. По одному Ой, возьми минуту, граждане, выстроитесь, пожалуйста, в очередь, нормально, не надо толпиться. боятся родственники, что вы крикнете, чего вы на них кричите? Я не кричу, я просто... Кричите. Понимаете, в каком стрессе родственники? Также видела, конечно, всех, кто смог попасть все-таки в судебное заседание. Тоже это ее подбодрило, скажем так, в каком-то смысле. Вот. В целом она достаточно так, бодра. Настроение боевое. Ужо зараз з намі на відэасувязі з Менску Андрэй Мачалаў, гэта адвакат Кацярыны Барысевіч, а таксама Марына Золатова, галоўная рэдактарка парталу «Тутбай». Вітаю вас. Добрый день. Спадарства, да вас адкрытае спачатку пытанне. Як вы пракаментуеце сённяшні першы дзень гэтага працэсу? Ну і таксама, канешне, на што ўсе звярнулі ўвагу, што літаральна на пачатку гэтага працэсу суд зрабілі закрытым. Калі ласка. Хто пачынае? Марына, давайте з вас. Вы адгукнуліся і давайте з вас. Ведаеце, мы, в прынцыпе, чакалі, што можа быць такое развіццё падзей, хаця, канешне, быў спадзеў на тое, што можа быць і па-іншаму. Самае галоўнае сёння тое, што мы пабачылі Катю, якая усміхаецца, Катю бадзёрую, Катю ў чырвоным пінжаку, і зразумела, што гэта не Катя за кратамі. Вось. В прынцыпе, канешне, увесь гэты працэс нас абурае, як і тое, што адбывалася ўчора з той прысуд, які атрымалі ўчора дзяўчаты. Вось. Але, канешне, мы не губляем аптымізму. Андрэй, магчыма, ваш каментар, ну і таксама я тады разгарнуў бы яго да вас, наколькі ввогуле абгрунтаваным выглядае вось гэтае, ведаеце, гэтае тлумачэнне афіцыйнае, што давайте закрыем працэс, таму што там якраз медычныя таямніцы, вось усё гэта такое, хаця нават сама мама Рамана Бандарэнкі, яна настойвала на тым, каб працэс быў адкрыты.
Да, но, разумеется, когда мы только получили новость, что процесс будет открытый, действительно, мы очень обрадовались этому. Вот. В начале процесса, как мы слышали, мама, она и письменно, и устно заявила о том, что она действительно хочет и желает, чтобы процесс был открытым, и в частности желает сама присутствовать на нем. Здесь нужно понимать, что, по сути, сейчас после гибели Романа его мама, по сути, является, условно говоря, первоисточником, единственным носителем, то есть тем человеком, который единственный может либо запретить, либо разрешить разглашать эту врачебную тайну имеющуюся. Вот. На этом фоне очень странно выглядит позиция государственного обвинителя, которая, тем не менее, несмотря на ее позицию, этого вот единственного человека, все равно считает, что процесс должен быть закрытым. То есть, конечно, это нас несколько расстроило, но, тем не менее, у нас положительный прогноз в данном процессе, мы будем делать все возможное для того, чтобы действительно состоялся вывод у суда был законный и обоснованный. Марына, вы згадали ў сваім першым адказе учорашні працэс над нашымі каляжанкамі Кацяй Андрэевай, Дашай Чульцовай. І сапраўды цяжка не праводзіць нейкія паралелі, шукаць сувязі, бо ўсё вакол смерці Романа Бандарэнкі. Між тым, все-таки, глядзіце, учора, хай у такім абрэзаным варыянце, але дастаткова адкрыты быў працэс, частку людзей запусцілі, а сёння вырашылі закрыць. На вашу думку, чаму вось так улады зрабілі? Ці яны зрабілі нейкія высновы з працэсу над Кацяй і Дашай, альбо тут, магчыма, нейкія мэты іншыя, альбо сама вось гэта сітуацыя з тым, што вины-то ніякай ввогуле няма, і тое, што вінавацяць у чым, не з'яўляецца віною. Як бы вы патлумачылі вось? Зразумела, што ўлады любым чынам хочуць спыніць распаўсюд інфармацыі. І гэтаксама, як гэта праходзіла учора ў судзе над дзяўчатамі, гэтак жа, як гэта праходзіць у судзе над Бабарыкам. Адзінае, што тут, відаць, у іх была такая зачэпка, якая давала ім магчымасць закрыць працэс. І ў закрытым працэсе, зразумела, можна схаваць все, што заўгодна. Вось, канешне, такія рэчы абураюць, таму што, слухайце, все даўно было сказана за гэтыя 3 месяцы колькі разоў ужо, што сапраўды прэтэнзіі маглі быць толькі ў маці, прычым тут Генпракуратура, нейкія іншыя арганізацыі. Вось, таму нам-то зразумела, што тут няма ніякіх падстаў увогуле для пераследу, але ўлады думаюць і па-іншаму. Андрей, я хацеў у вас, як у спецыяліста ад права, вось такі момант удакладніць. Калі ўсё-ткі, добра, напрыклад, гэта парушэнне таямніцы медычнай, вось тое, што Кацярына і Арцём данеслі да грамадскасці, яны сказалі пра стан, у якім быў Роман перад смерцю, то вось тое, што Лукашенко, да прыкладу, з трыбуны, а таксама ягоныя падначаленыя, яны казалі таксама пра ягоны стан, толькі казалі, што не цвярозы, а наадварот, што ён быў п'яны. Тады, атрымліваецца, гэта таксама разгалошванне таямніцы вось гэтай медычнай, ці не? Да, действительно, здесь наблюдаются такие двойные стандарты, что, с одной стороны, государственные органы и чиновники могут разглашать любые сведения, в том числе врачебную тайну, без каких-либо ограничений, не беря вообще ни у кого никаких разрешений. Но в то же время, когда журналист, выполняя свою прямую обязанность, опровергает, не будем говорить ложь, какие-то, допустим, ошибки, да, то в тот момент он почему-то становится преступником. Понятно, что здесь никакой логики, это никак закону не соответствует. Марына, я вось таксама яшчэ хацеў дакладніць вось наконт фармулёўкі гэтага абвінавачвання. Там не папросту яны вось апублікавалі гэтую інфармацыю, Кацярына і Арцём, а гэтая інфармацыя справакавала павышэнне напружанасці ў грамадстве і стварэнне атмасферы недаверу да кампетэнтных дзяржаўных органаў. Магчыма, у Андрэя удакладняць нейкія ацэнкі складання, все-таки ён адвакат, аднак, магчыма, вы б маглі ацэніць вось тое, што Лукашенко з самых высокіх трыбунаў абзываў ужо забітага Романа Бандарэнкі, што ён там п'яны быў, што ён там абсалютна ніякі быў. Вось гэта што, як не падвышэнне вось гэтай напружанасці і недаверу да дзяржаўных органаў? Слухайце, падвышэннем напружанасці і недаверу быў сам момант, калі чалавека збілі, і
і на працягу амаль нават больш чым 3 месяцаў не было нават ніякай крымінальнай справы. Не проста збілі, а збілі да смерці, так? І не было ніякай крымінальнай справы. Вось гэта падрыў даверу да дзяржаўных органаў, а не тое, што журналіст напісаў пра тое, што збіты быў цвярозы. Просто для закону, ды ўвогуле для чалавека, якая розніца, п'яны быў ён ці цвярозы? Чалавека нельга біць, чалавека нельга забіваць. Вось гэта давер падрывае. А тут прыходзяць нейкія людзі, нешта робяць у двары і пасля нічога. Цалкам з вами згодна. Яшчэ улічваючы, глядзіце, вось сітуацыя ў Берасці, калі там забілі берасцейца Геннадзя Шутава, і зараз ён пасмяротна праходзіць як падсудны, а ягоныя забойцы, якія нават афіцыйна вядома, што забойцы, яны праходзяць як пацярпелыя. І ў мяне тут пытанне да Андрэя. Андрэй, паслухайце, ввогуле, наколькі ці здаралася раней такое ў практыцы, можа не ў Беларусі, ввогуле дзесьці, магчыма, вы ведаеце, такая сітуацыя, каб вось як тут Кацярыну Барысевіч і Артёма Сарокіна судзяць за тое, што разгалосілі вось гэтую інфармацыю вакол там стану здароўя Рамана Бандарэнкі, а забойцаў іх толькі вось напярэдадні стала вядома, што нейкую справу ввогуле распачалі, а там нічога не адбываецца. Вось наколькі гэта ввогуле адпавядае літары і духу закону? Знаете, мы с коллегами часто обсуждаем, в общем, сложившуюся нынче ситуацию по судебным процессам, в общем, по всем. И мы в основном всегда сходимся во мнении, что такого, что происходит сейчас, последние несколько месяцев в Беларуси, не было никогда. Поэтому, разумеется, в моей практике такого никогда не было. И, наверное, ежемесячно, еженедельно мы сталкиваемся все-таки там с новыми веяниями в правосудии. Как бы. Вот так. Андрей, таксама хацеў у вас яшчэ такі момант удакладніць, таму што усе мы сачылі, наколькі гэта магчыма за сённяшнім працэсам, і ўсе, хто выходзіў, па сутнасці адмаўляліся ад каментароў, бо давалі падпіску аб неразгалошванні. Вось гэта звычайная практыка на падобных працэсах, калі можна нейкае падабенства знайсці. Альбо, прынамсі, як мне выглядае, што гэта таксама такое памкненне схаваць хоць нейкую праўду, хоць нейкія каментары, як гэта судзілішча ввогуле адбывалася, адкласці на гады, на пазней, калі гэта калі-небудзь усплыве. Ну, смотрите, если проводится закрытое судебное разбирательство, то это обязательно любой участвующий в этом процессе, он в любом случае дает подписку о неразглашении. То есть вот это желание скрыть информацию, оно скорее отражается в том, что именно процесс был закрыт. Вот. А то, что каждый человек в дальнейшем дает подписку, который участвует в этом заседании, тоже такая скорее формальность. Марына, яшчэ хацеў зноўку вярнуся да гэтых паралеляў з судом над Кацяй і Дашай. Паслухайце, учора мы адзначалі ў эфіры, і не толькі мы, а ўсе нашы калегі з розных медыяў і па ўсім свеце адзначалі, што гэта вайна наогул супраць незалежнага грамадства беларуска, ввогуле супраць незалежнай журналістыкі, незалежна ад таго, як медыя называецца, але і ў прыватнасці, канешне, гэта вайна супраць Белсату была. Вось цяперашні працэс, наколькі ён трапляе пад акрэсленне вайны ўладаў супраць Тутбаю. Я хацеў бы звузіць да Тутбаю, таму што улічваем, што ваш партал зазнае апошнім часам неверагодны папросту ціск, і пазбавілі статусу медыяў, і ўсяляк паліваюць брудам вас. Як бы вы ацэнілі вось гэтую сітуацыю? Што да падзей, звязаных конкретно с Катей, с дзяўчатамі, я думаю, что тут все ж таки был конкретны раздражняльнік, конкретная подстава, і гэта імя, гэта все звязана з імем Рамана Бандарэнкі і ягонай смерцю. Вось. А так, канешне, Тутбай адна з мэтаў, адна з мішэняў, таму што Тутбай найбольш папулярны беларускі інтэрнэт-рэсурс, і я памятаю неаднойчы, як людзі дасылалі нам відэо, дзе яны падтрымліваюць Тутбай, шмат фота было таксама, і
Ну, зразумела, што Тутбай карыстаецца папулярнасцю, менавіта таму ён падпал пад гэтыя рэпрэсіі ў першую чаргу. Андрей, таксама стала вядома сёння там пра адкліканне ліцэнзіяў адразу ў 4 беларускіх адвакатаў. І ўсё гэта звязана з палітыкай, нават афіцыйнае тлумачэнне, чаму іх пазбавілі гэтых ліцэнзіяў. У сітуацыі вось у справе Кацярыны Барысевіча, Артёма Сарокіна, ці зазнае абарона, вось адвакаты, ці зазнаюць нейкі ціск у свой бок? Ці можна пра гэта штосьці сказаць? Да, конечно, мы осознаем, что у нас есть определенные риски, что любое наше слово, любое действие может быть истолковано неправильно и расценено как нарушение какой-то серьезной адвокатской этики. Вот. Но любой защитник, который занимается такими делами, он осознает этот риск, идет на эту работу осознанно, понимая, что он может лишиться лицензии. Вот. Зразумела, гаспадарства, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. І ад сябе я хочу сказаць дзякуй за працу Андрэю Мачалову і таксама словы салідарнасці і падтрымання ад мяне, ад нашага калектыву. Марына, вам і ўсяму калектыву Тутбаю таксама. Дзякуй вялікі вам. Гаспадарства, я нагадаю, на відэасувязі з Менску з намі былі Андрей Мачалов, гэта адвакат Кацярыны Барысевіч, а таксама Марына Золатова, гэта галоўная рэдактарка парталу Тутбай. Ну а я толькі нагадаю, што працяг працэсу, вось гэта палітычнае судзілішча, адбудзецца ўжо ў панядзелак 22 лютага ад 10:30. Працягнецца гэты працэс. Ну і я таксама нагадаю яшчэ раз, што працэс над журналісткай Кацярынай Барысевіч і лекарам Артёмом Сарокіным сёння праходзіў амаль цалкам у закрытым рэжыме. На хадайніцтва пракурора і насуперак пазіцыі мамы забітага лукашыстамі Рамана Бандарэнкі. З судовай залі выправадзілі літаральна ўсіх, апрача адвакатаў. А таму ўражанне ад працэсу нам давялося збіраць пад судом непасрэдна на вуліцы. Запускали государственную прессу, каких-то фотографов и несколько человек из числа знакомых Кати. Ну и до этого еще родственников. Пришла мама Романа Бондаренко, но адвоката мамы Бондаренко не запустили. Еще кто-то из дипломатов, по-моему, ЕС и США. Ну, мы тоже надеялись попасть на процесс. Сюда пришли очень многие из редакции поддержать Катю. Но, к сожалению, количество мест ограничено. Без Кати нам очень тяжело. Во-первых, мы за нее волнуемся, мы за нее очень переживаем. И Катя, она просто незаменимый специалист, который закрывала огромный объем работы. И, ну, наверное, это лучший криминальный журналист Беларуси. А в каком состоянии вообще осужденная находится? В хорошем. Хорошем, да, боевой. Особенно Катя Борисевич, такая она. Но, ну и Артем тоже, выглядит он хорошо, такой, ну, боевое настроение у них. Я сегодня с кветками, потому что, по-перше, Катя Барысевич вельмі любить кветки, а по-другое, яна варта кветок, а не судового присуду. Дело абсолютно высосано из пальца, то есть квинтэссенция всего, наверное, что сейчас происходит. Вот. Говорить о том, что приговор будет справедливым, а справедливым может быть только оправдательный на 100% приговор, наверное, не приходится. Мы видим ту практику, которая была накануне, тоже совершенно дичайшие приговоры, которые выносятся по политически мотивированным статьям. Вот. Но мы все-таки надеемся, с учетом того, что совершенно ни с какой точки зрения состав преступления вменяемого не просматривается, мы все-таки надеемся, что приговор не будет связан с лишением свободы. Надежда остается. Ну і таксама мы задаліся пытаннем, як ставяцца уласна Мінчукі да гэтай крымінальнай справы супраць журналісткі і лекара, которые распаўсюдзілі інфармацыю пра адсутнасць алкаголю в арганізме Рамана Бандарэнкі падчас яго збіцця. Давайте уласна і паслухаем меркаванне жыхароў сталіцы. То я не считаю, что это разглашение какой-то медицинской тайны, это скорее
докапывания до истины. Вот, то есть, наоборот, люди поступают правильно. Это все бардак, это все кошмар какой-то, что творится. Это ужас, просто ужас. И несправедливо, и так людей безнаказанно за все это. Это кошмар какой-то. Я вообще никогда не думала, что у нас такое будет происходить. Страшно, страшно. Вот вам говорю сейчас, а вот самой тоже страшно. Мало ли сейчас там где-то. Врачи хотели справедливости, сказали правду. Государству это не понравилось. Поэтому суд я считаю несправедливым. Я как-то верю суду. Какое будет заключение суда, думаю, что это, на мой взгляд, это будет правильно. Людей судят ни за что. Согласие матери было. Врач не раскрыл ничего такого, что выходило за рамки, например, то же самое медицинской тайны. Ничего не открыто, нет возможности проверить, нет возможности хотя бы узнать конкретнее информацию, потому что все стараются скрыть. Я, например, лично знаю сестру погибшего Романа, и как бы от них в целом косвенная информация гораздо больше, чем то, что пытаются выставить как бы власти. Полное беззаконие. В стране творится беспредел. Ну што ж, тым часам чыняць лукашысты расправы не толькі над журналістамі і медыкамі, але і над іншымі беларусамі, якія папросту хочуць жыць у нармальнай краіне. Каб спыніўся гвалт і каб былі вызвалены ўсе палітвязні, каб дыктатар сышоў і адбыліся новыя сумленныя выбары. У горадні працягваецца ціск на працаўнікоў прадпрыемства горадня Азот, якія адныя з першых у краіне заявілі пра страйк. І сёння суддзя Кастрычніцкага раёну горадні Дмітрый Шанін адхіліў калектыўны спазыск 13 азотаўцаў аб іх незаконным звальненні, якія патрабавалі аднавіць іх на працы і выплаціць кампенсацыі. А следчы камітэт і наагул завёў крымінальную справу, нібыта за прымус да страйку з пагрозаю гвалту. Ужо зараз з намі ў студыі лідар стажкам горадня Азот Юрый Рававы. Юрый, вітаю. Вас. Ну, две такие темы, два эпизоды, можно сказать. Можа, пачнем ад гэтага суду наконт того, что звальненне было незаконно. Там же людей звальнялі нават тых, которые мелі бальнічны, наколькі я ведаю. Так. Гэта было зроблена хутка, і таму нарабілі памылак шмат. Людей, которых нават не павінна было быць на працы, которые имели вольны свой час. Іх звольнілі за тое, што яны былі каля прахадной, спасылаючыся на нейкія неверагодныя фармулёўкі. Людзі былі і на бальнічных, і тое-сёе, але іск нікога не быў здобраны. Таму хочу нейкую такую ремарку зрабіць. Людзі кажуць аб тым, а што, навошта судзіцца, што, вы там праўды нейкай хочаце знайсці? Не, людзі пайшлі ў суд дзеля таго, як казала Марыя Калеснікава, далбіць. Няхай яны бяруць на сабе гэтыя ўсе грэхі. Няхай гэты суддзя яшчэ раз адмовіць. Няхай яны гэта ўсё прапускаюць праз сабе так, як гэта рабілі людзі, якія стаялі калі прахадной, якія далучыліся да ультыматуму. Ну, таксама ісці ў суд варта дзеля таго, каб хаця б фіксаваць у гісторыі, дакументаваць злачынствы гэтага рэжыму. Між тым, тут такі момант з завядзеннем гэтай крымінальнай справы за заклікі да страйку, там змус, там з пагрозамі да кіраўніцтва нібыта. Вось гэта крымінальная справа пра што сведчыць? Пра тое, што будуць спрабаваць лавіць тых, каго ўжо выціснулі з прадпрыемства. У прыватнасці, ведаю, вас таксама шукалі перад уцёкамі за мяжу якраз па гэтай справе. Альбо хочуць працягнуць чысткі на прадпрыемстве і пад гэтую справу яшчэ там кагосьці дадушыць. Паслухайце, тое, што зараз людзей выклікаюць па гэтай справе і спрабуюць нешта выкрасліць, нейкія абставіны, гэта запалохванне, каб людзі адчувалі сябе пад каўпаком. Гэтая справа, менавіта па якой выклікаюць людзей, датычылася мяне асабіста, бо яе завялі 21 жніўня па звароту пацярпелых, якіх прымушалі нібыта пад пагрозай жыцця далучыцца ці падтрымаць стачкам. Наш ідэолог, які звязаны з КДБ,
атрымаў і іншыя другія асобы нейкія смс-кі праз Viber, што мы вас вось прымушаем, бо пагражаем вашаму жыццю. Не, такога быць не магло, таму што людзі, якім прыйшлі гэтыя смс-кі, не да ўсіх стаўленне ў людзей кепскае. Гэта была такая правакацыя, каб зрабіць, каб была падстава. І 21 ўжо жніўня на ранку уже за мной ламіліся домой. Якая аператыўная справа. 20-го вечары з расійскага нумару праз Viber пагрозы, а 21-го ўжо і крымінальная справа, і ўжо прыходзяць па мяне домой. Ну, канешне, яны ўжо ў той момант азірнуліся і разумелі, ага, так, дзе трэба тушыць пажар? Актыўных людзей, тых, хто размаўляе аб тым, што мы мусім страйкаваць. І каб была гэта падстава больш такой эсомай, вось і здзейснілі службу правакацыю гэтую з падачы ідэолага нашага Барсука Рамуальда. Які зараз настрой на прадпрыемстве, ці вось гэтыя пратэсныя настроі канчаткова згашаныя, ці яны наадварот папросту прынялі нейкую іншую форму? Вось ці можна падрабязней пра гэта, таму што я сёння чытаў тэлеграм-канал «Стачкама Азот» і чытаў вельмі такую цікавую фінансавую справаздачу пра тое, якія поспехі ў Дзівукосі ў прадпрыемства сёння. Ну, поспехаў няма. Калі вы чыталі, ведаеце, што запазычанасць толькі расце, а людзям кажуць, все добра, і мы яшчэ крыху вам грошай падкінем заробак, але гэта трэба разумець, кароткатэрміновая такая штука, каб гасіць пыл. І што хочацца пра настрой людзей казаць? Людзі разумеюць, што трэба яднацца і трэба мець нейкі план і быць прыгатаванымі. Таму што чаму не адбылося ў жніўні? Чаму у кастрычніку ўсе не далучыліся, усе аглядаліся, і Азот аглядаўся на другіх, як такія бадзёры, што, ну, так, хлопцы, дзе вы? Таму што не было такіх добрых камунікацый. Таму што не было тых добрых сувязяў, каб людзі атрымоўвалі інфармацыю ў той момант. Пляну не было нейкага такого пэўнага, як гэта зробіцца. Гэта, канешне, немагчыма, як усё прадугледзець, але мусіць быць пэўны план, таму што нейкая яго частка можа падысці да іншых абставін. І, канешне, будзе яшчэ такі момант. Людзі ўсё разумеюць, і з прыходам гэтага Ляшэнка на завод гендырэктара нова, все зразумелі, хто ён такі. Опять-таки, з тэлеграм-каналу «Стачкома Азота» там можна разумець, што гэта за персона і якога брат чамусьці ўгнаенні прадае ва ўкраіне. І людзі разумеюць, што так жыць нельга. Але як гэта мяняць? Гэта цэлая падстава для будавання грамадзянскай супольнасці, каб людзі вырашылі гэта пытанне зараз. І тое, што зараз называецца «Стачкамам Азота», гэта не толькі людзі, якія сышлі з працы, гэта тыя, хто застаюцца там, таму што ўжо шмат людзей хоча на гэта ўсё плюнуць і пайсці. І мы разумеем, што не, нельга так сделаць. Мы што, вымаем усіх людзей актыўных, якія там ёсць на прадпрыемствах, і што, хто там застанецца? Тыя, хто нічога не змогуць? Ну, канешне, сэнсу ў тым, каб зараз усім пагалоўна далучацца да стачкі няма, таму што патрэбна больш арганізаванасці. Мы не можам ужо дапускаць такіх памылак, якія былі ў жніўні і ў кастрычніку. Ну, таму застаецца толькі плённая праца і чаканне нейкага пэўнага моманту і камунікацыя з астатнімі. Ну і таксама гэта, напэўна, прыклад таго, што трэба рабіць і для працаўнікоў іншых прадпрыемстваў, таму што ведаем, што падобныя крымінальныя справы заводзяцца зараз і не толькі на горні Азот, а там на колавых цягачоў, на БМЗ таксама. Так, на БМЗ сітуацыя, ну, вы ведаеце, неяк без суму на гэта глядзець нельга было, што трое людзей атрымалі па 3 гады і двое 2,5, адзін 3 гады і двое 2,5, за што? За 1088 рублёў, якія яны налічылі гэтых страт? Не. І рэпрэсіі яны будуць ісці, але толькі вось праз гэтыя праблемы сябру пазнаеш у бядзе. І я б хацеў, каб людзі падтрымоўвалі людзей, якія працоўныя, таму што працоўныя разумеюць,
Праблемы працоўных не вырашыць нікому, акрамя нас. І яны зараз яднаюцца. Калі ласка, глядзіце на гэта. Потому что шмат людзей хочуць толькі падызмараліць і пісаць пра тое, што ой, вы ўсё ўжо, нічого не атрымалася. Ну што ж, Юрый Рававы, лідар стачкаму гурня «Азот», не страціў аптымізму і вось гэта імпэту, як і многія гарадзенцы, якія сталіся, зрэшты, для астатніх беларусаў у свой час сапраўдным прыкладам. Ну і будзем спадзявацца, што нашыя землякі зноўку запаляць гэтую паходню. Юрый, дзякуй вялікі за каментар. Вам дзякую. Юрый Рававы, лідар стачкаму горадня «Азот», быў з намі тут у студыі. Мы працягнем эфір. Спадарства пасля 6,5 гадоў зняволення на волю з горадскай калоніі выйшаў палітвязень Міхаіл Жамчужны. Мужчына сядзеў за кратамі за нібыта падбухторванне да наўмыснага выдавання звестак, якія складаюць службовую таямніцу, незаконнае набыццё сродкаў для сакрэтнага атрымання інфармацыі і задавання хабару. Сёння раніцай Жамчужнага пад канвоем пасадзілі на электрычку з горак на Воршу, дзе, уласна, мы і пагаварылі са спадаром Михаилом. Я уже сижу по второму сроку, и я отношусь к осужденным, которые строгачи так называемые. А все наши пока что правозащитники, они идут по первому разу, то есть они попадают в колонии общего режима, как правило. Но в зависимости от колонии. У нас очень большая дифференциация колоний по Беларуси. Каждая колония, она отрабатывает свою определенную заданную стратегию перевоспитания людей, ломки их характеров, переориентацию их деятельности. И в зависимости от того, куда попадут наши правозащитники, в какую колонию, в зависимости от этого нужно корректировать свое поведение. В частности, я знаю, что из Минска обычно попадают близлежащие колонии, которые там расположены в округе, и они, как правило, довольно-таки комфортные. То есть туда часто приезжают комиссии, даже международные, и стараются там поддерживать более-менее такой порядок адекватный, и смотрят за осужденными, чтобы там не было этого воровского, как говорится, беспредела. Вот. И там очень много людей с высшим образованием, очень таких развитых. И я советую не вступать в связи, в контакт сразу с криминалом, а искать достойных, адекватных и равных себе по интеллекту людей. В колонии таких достаточно. С той поддержкой людей, которые по отношению ко мне осуществили, мне совершенно спокойно сиделось, я никаких проблем не имел и психологически был абсолютно свободен, так же, как и на воле. Единственное, что угнетало, это провокации со стороны администрации колонии, со стороны специально обученных осужденных, которые были подкуплены оперативным отделом. И, естественно, ко мне предъявляли такие претензии, пытаясь прекратить мою деятельность правозащитную и отстаивать интересы заключенных. Так я очень спокойно, свободно себя чувствую, никаких претензий психологически меня не поломали, я готов к бою и буду в этом направлении дальше работать довольно интенсивно. С большими планами приехал сюда. Наперед говорить я суеверный не хочу, но когда они по мере того, как будут осуществляться, я, конечно, вы обо мне услышите. Ну што ж, а зараз доўгачаканыя, гэтак патрэбныя ўсім нам пазітыўныя навіны, і я хочу звярнуцца да ябацік і астатніх лукашыстаў. Увага! Это для вас будзе вельмі важна. ЗША ўвялі санкцыі супраць яшчэ 43 беларускіх чыноўнікаў, суддзяў, пракурораў, сілавікоў, працаўнікоў ВНУ. Пра гэта гаворыцца ў заяве дзяржсакратара ЗША Энтані Блінкена. Таксама санкцыі супраць 28 чыноўнікаў і суддзяў рэжыму Лукашэнкі увяла Вялікая Брытанія. У спісе, апублікаваным на сайце брытанскага ўраду, фігуруюць сярод іншага кіраўнік БТ,
Іван Эйсмонт, міністр інфармацыі Ігор Луцкі, экс-міністр аховы здароўя і цяперашні старшыня гарадзенскага аблвыканкаму Владзімір Каранік, старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова, генпракурор Андрей Швед, старшыня Менскага аблвыканкаму Александр Турчин, віцэ-прэм'ер Анатоль Сівак, суддзя Алена Жывіца ды іншыя. І вось на гэтай пазітыўнай ноце я хацеў бы далучыць да нашай размовы на відэасувязі з Вільні дарадцу Святланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы Франка Вячорку. Франі, вітаю цябе. Добрый вечар. Ну, я, можа, адразу яшчэ тут я сабе павыдрукоўваў. Яшчэ ж у нас ёсць пазітыўныя навіны, у прыватнасці наконт таго, што там раскол у апозіцыі, раскол у дэмакратычных сілах. Вось, калі ласка, Байпол, Беларускі народны трыбунал таксама дамовіліся супрацоўнічаць, абменьвацца інфармацыяй, каб таксама дзеўбсці гэты рэжым. Франі, наколькі можна сёння гаварыць пра вось гэты аб'ём пазітыўных навінаў, улічваючы, што яны все-таки адбываюцца на такім тле рэпрэсіяў, судзілішчаў, на тле абсалютнага абсурду, палітычна такого дэфолту, па сутнасці, бязмежжа ў Беларусі. Наколькі абгрунтавана можна гаварыць пра аб'ём пазітыўных навінаў, наколькі гэта важна сёння? Валер, пазітыў просто неабходны, таму што усе гэтыя навіны пра судзілішчы у беларускіх гарадах, яны заганяюць нас у апатыю, у фрустрацыю, і мэта, каб людзі перасталі верыць у перамогу. Таму нам трэба нейкая такая пазітыўная народная псіхатэрапія. Магчыма, нам трэба ўзгадаць пра нашыя перамогі, магчыма, нам трэба дапамагаць адно аднаму болей, камунікаваць адно з адным часцей, але ні ў якім разе не пераставаць верыць у тое, што мы робім. Таму што на гэтым тыдні дзесяткі людзей прайшлі праз суды, многія трапілі за краты, у тым ліку Дар'я Чульцова і Каця Андрэева. Безумоўна, пасля такіх навінаў апускаюцца рукі, я цалкам разумею тых, хто адчайваецца, але трэба узяць сябе у рукі зноўку і працягваць барацьбу. Проста іначай мы не пераможам. Вядома, санкцыі таксама не радуюць. Вядома, усім бы хацелася, каб і Злучаныя Штаты, і Еўразвяз, каб больш рашуча прынялі санкцыі супраць прадпрыемстваў, супраць пасобнікаў Лукашэнкі. Пакуль што гэта такія санкцыі касметычныя, але я думаю, што гэта толькі першы крок. Гэта так званыя хуткія санкцыі, якія яны маглі прыняць цягам аднаго дня. Але я ўпэўнены, што ўжо ў бліжэйшыя тыдні Злучаныя Штаты ў прыватнасці яны зрэагуюць на гэтыя судзілішчы больш рашуча. Ну, ты ведаеш, вось наконт гэтай санкцыйнай касметыкі, і наўрад ці тая ж Наталья Качанова, яна усцешыцца моцна, што яна ў нейкім там чорным спісе. І, напрыклад, як Лідія Ярмошына там не зможа ўжо па Парыжах там лётаць. Між тым у нас у стрім-чаце якраз таксама абмяркоўваюць сярод розных тэмаў тэму гэтых санкцыяў. І гавораць пра тое, а што тыя санкцыі? Падумаеш, яны там не паляцяць у тую ЗША, домік у Драздах, і так як бы ўсё нармальна. У чым сэнс санкцыяў і у які бок іх варта развіваць насамрэч? Тое, што ты пачаў гаварыць, але можа так больш разгорнута. Нам таксама здаецца, што гэтыя санкцыі недастаткова, але ведаеце, калі людзей уносяць у спісы неуязных у Злучаныя Штаты Амерыкі, яны трапляюць у базы многіх іншых краінаў. І яны вельмі цяжка потым гэтым людзям будзе вынесці сябе з гэтых базаў. У прынцыпе, калі гэтыя 108 чалавек, якія трапілі пад санкцыі Злучаных Штатаў Амерыкі, трапілі ў той спіс, яны застануцца там на ўсё жыццё. І гэта будзе пераследаваць іх чорнай меткай. Потым гэтыя спісы будуць апублікаваны, гэтыя спісы будуць гугліцца. Я думаю, што ні ім, ні іх сямейнікам, ні іх будучым партнёрам, магчыма, нават пасля сыходу Лукашэнкі, гэта не будзе вельмі прыемна. Плюс еўрапейскія санкцыі, якія таксама лічацца такімі не вельмі магутнымі, яны насамрэч могуць ударыць па партнёрах гэтых людзей. Напрыклад, Карпянкоў,
ці хто-небудзь з набліжаных Карпянкова, з Губопіка, з Муса, яны мелі нейкае бізнес-партнёрства, альбо чальцы іх сямей мелі нейкую фірму ці адкрылі прадпрымальніцтва на тэрыторыі Еўразвязу, яны могуць пазбавіцца гэтых рахункаў. Калі мясцовыя органы ўлады палічаць, што гэтыя актывы, якія яны маюць на тэрыторыі краіны, якія ўвялі санкцыі, маюць дачыненне да фінансавання дзейнасці асобы, якая трапіла пад санкцыйны спіс. Гэта таксама называецца па-ангельску collateral damage, пабочная шкода. Вельмі часта пад санкцыі трапляюць не толькі тыя людзі, якія трапілі непасрэдна ў санкцыйны спіс, але і тыя людзі, якія з гэтымі асобамі ці юрыдычнымі установамі супрацоўнічаюць. Таму эфект можа быць нашмат большы, чым нам здаецца. Франі, паслухай, вось так збудавалі мы нават нечакана для мяне нашу размову ў такім пазітыўным рэчышчы. Я дазволю сабе бліжэй да канца размовы такі эксперымент. Вось я яшчэ адну тэму запавяду, а ты паспрабуй гэта раскрыць у пазітыўным ключы. Ведаем, што заўтра Лукашенко, ён уже там паляцеў да Пуціна ў госці. Заўтра ўжо будуць з Пуціным сустракацца. Нічога пра это нікому не скажуць, прэс-канферэнцыі ніякай не будзе, хаця ўжо нават сёння ведаем, што падпісалі пагадненне, да прыкладу, аб перавалцы нафтапрадуктаў, што азначае насамрэч здачу яшчэ кавалку беларускага суверэнітэту, падтрапляне пад Расею. Калі ласка, паспрабуй зірнуць на гэта пазітыўна. Пазітыву тут не шмат. Лукашенко будзе працягваць здаваць суверэнітэт. Гэта тая плата, якую ён аддае Пуціну за падтрымку нелегітымнага дыктатара. Я думаю, што нас чакаюць і новыя дарожныя карты, і аддача беларускіх прадпрыемстваў, у тым ліку буйных, такія як і Гродна-Азот, і нафтаперапрацоўчыя заводы. І я думаю, што мы з вамі, беларусы, павінны быць гатовыя процістаяць гэтаму, зноў выходзіць на вуліцы і пратэставаць не толькі за свабодныя выбары, але і за незалежнасць. Разам з тым, я перакананы, што калі Расія будзе працягваць гэтую брудную гульню, у нас з'явіцца поўнае маральнае права патрабаваць санкцыі, міжнародныя санкцыі на Расію за яе палітыку ў дачыненні да Беларусі, за злоўжыванне, за скупку беларускіх прадпрыемстваў у крызіснай сітуацыі ў Беларусі. Мы ўжо раней казалі пра тое, што Злучаныя Штаты Амерыкі павінны разглядзець санкцыі супраць расійскіх алігархаў, якія будуць браць удзел у прыватызацыі альбо скупцы беларускіх актываў. Але калі расійская дзяржава будзе браць у гэтым удзел, мы будзем гаварыць у тым ліку пра санкцыі супраць расійскай дзяржавы. Я думаю, што зараз троху так перакрывіла тых, хто абвінавачвае штаб Святланы Ціханаўскай у тым, што гэта там нейкая рука Крамля. Калі тут дарацца Святланы Ціханаўскай распавядае пра тое, што будуць гаварыць і пра санкцыі супраць Расіі. Апошняе, напэўна, сёння хацеў у цябе яшчэ удакладніць. Анаіс Марын, спецдакладчык ААН па правах чалавека ў Беларусі, распавяла медыям пра тое, як рыхтуецца вось гэты даклад аб сітуацыі ў Беларусі ў 2021 годзе. Вельмі падрабязна. Я ў сувязі з гэтым хацеў удакладніць, як вядзецца зараз справа па фіксаванні злачынстваў рэжыму Лукашэнкі, вось пра якую абвесцілі і штаб Святланы Ціханаўскай, і НАУ Паўла Латушкі супольна, сумесна. Вось ці можна вось гэтым, я б сказаў, таксама на пазітыўнай такой ноце падсумаваць нашу размову? Ёсць сур'ёзны прагрэс у распачацці расследавання на тэму парушэння правоў чалавека ў Беларусі. На наступным тыдні пачынаецца сесія Рады па правах чалавека ААН, на якой будуць слухаць даклад Анаіс Марын, дзе вельмі дэтальна апісваюцца ўсе парушэнні, але таксама разгледзець пытанне стварэння міжнароднай групы па расследаванні гвалту і іншых парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі. Калі гэта будзе прынята і падтрымана, то ўжо ў бліжэйшыя месяцы такая працэдура, збор дакументацыі, збор доказаў распачнецца. Калі ж гэта не будзе прынята, тады гэтую працэдуру па дакументацыі парушэнняў правоў чалавека распачне група краінаў, куды ўваходзіць, калі не памыляюся, Нямецчына, Данія і Великабрытанія. Яны ўжо у супрацы з беларускімі праваабаронцамі сфармавалі кааліцыю НДА, куды будуць паступаць усе доказы, сведчанні, матэрыялы, фотаздымкі, відэа, што потым можа паслужыць доказнай базай для
міжнароднага трыбуналу. І гэта будзе падмуркам сцверджання, што кожны злачынца адкажа за свае злачынствы. І гэта сапраўды пазітыўная такая нота, на якой я хацеў падзякаваць табе за сённяшнюю размову, таксама за працу ўсіх аб'яднаных дэмакратычных сілаў, ну, тут у тваёй асобе. Дзякуй вялікі за размову. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы, быў з намі на відэасувязі з Вільні. А тым часам, спадарства, застанемся яшчэ крыху ў замежжы. На паліцах кніжных крамаў Бельгіі і Нідерландаў трапіла незвычайная нават для еўрапейскага чытача кніга пад назваю «Апошні дыктатар Еўропы. Бунт супраць Лукашэнкі». Напісаў яе медыапрадзюсар і пісьменнік Крыстоф Бракс. Спадар Бракс неаднаразова наведваў нашу краіну ў часе леташніх пратэстаў. Як ён сам падкрэслівае, вельмі занепакоены тым, што давялося перажыць ягоным сябрам у Беларусі. Аўтар кнігі перакананы, што еўразвяз робіць недастаткова для Беларусі, больш змагаючыся з расійскім царом і не заўважаючы, як літаральна пад бокам аб'яднанай Еўропы гадуецца калгасны Гітлер. Моя книга присвячена жахливым наступствам жніўня 2020 года, пасля так званых выбораў, якіх фактычна не было. Пасля таго, як я на свае вочы ўбачыў дзяржаўны тэрор і гвалт, учыненыя супраць свайго народу, мне, на жаль, прыйшлося пакінуць Беларусь. Я знаёмлю еўрапейскага чытача таксама з гісторыяй Беларусі, пачынаючы з Вялікага княства Літоўскага, распавядаю пра беларускі галакост, камуністычны перыяд развіцця вашай краіны, кажу пра ўсё, што адбылося перад апошнімі выбарамі. У кнізе я выкарыстоўваю такія тэрміны, як амап, ціхары, сілавікі і тыя словы, што самі беларусы ўжываюць у сваёй гутарцы вельмі часта, без перакладу на нідерландскую мову. Жадаў зрабіць іх больш аўтэнтычнымі, каб нашы людзі лепш разумелі, што гэта азначае. Бо ў нас такіх ваенізаваных падраздзяленняў проста няма. Не ўяўляюцца прыхільнікі Гітлера ў карычневых кашулях, баевікі нацысцка-экстрэмісцкага кірунку, якія выкарыстоўваліся нацысцкімі ўладамі супраць уласнага народу. Гэткія аналогіі мне бачацца вельмі моцнымі. Ну што ж, уладаранне Лукашэнкі ў Беларусі гэта не толькі 26 ужо злішкам змарнаваных гадоў для краіны і для ўсіх нас, але і бясконцы тысячы і тысячы канкрэтных зламаных лёсаў нашых суайчыннікаў. І мы перыядычна запрашаем да нас у эфіру, у студыю якраз людзей, якія былі вымушаны з'ехаць з Беларусі. І сёння са сваёй гісторыяй у нашай студыі наш зямляк Віктар Клімус, які быў вымушаны з'ехаць ад пераследу лукашыстаў з роднага Берасця. Віктар, вітаю. Вітаюся. І, можа, тады адразу пра вось гісторыю, таму што я, калі вось чытаў і рыхтуючыся да нашай размовы, яна там працяглая была. Гэта не так, як для многіх. Адзін раз выйшаў, дзесьці засвяціўся і пачалі яго там пераследаваць. Наколькі я ведаю, вы там неаднойчы выходзілі, у тым ліку і вось на гэты гучны карагод, за который там зараз масава судзяць. І пад карагод, да, як бы там пачалася крымінальная справа, дзякуй. Вось, ну, выходзіў сапраўды не адзін раз, пачалося яшчэ са жніўня, як бы, з свядомага паходу ў СІЗО, пасля, як бы, мы з калегамі пачалі арганізоўваць вольны мікрафон і музыку для тых людзей, якія выходзілі штодня на плошчу. Вось, уже тады, як бы, міліцыянты, ну, праз пару дзён, як бы, вярнуліся ў горад, спрабавалі спыніць нашу дзейнасць, як бы, арыштавалі тэхніку, арыштавалі машыну, мяне пад хатай пачалі пільнаваць, як бы, супрацоўнікі МУС, слаць нейкія павесткі, запрашаць на размовы. Я туды не хадзіў, як бы, ну, туды не хадзіў, але ж працягваў удзельнічаць у акцыях і спадзяваўся, што, як бы, будзе нарэшце той пералом, які дазволіць нам, як бы, ну, скажем, навесці парадак у нашай краіне, але ж, на жаль, як бы, рэпрэсіі і ціск працягваўся. Калі быў момант, што адбылося, калі вырашылі, што трэба з'язджаць? Ну, я паступаў, ну, я разумеў, што на мяне ўжо заведзена крымінальная справа, як мінімум па аднаму эпізоду, это калі ўжо следчы камітэт пачаў хадзіць не толькі ў маю хату, да бацькоў, да сваякоў. Бо вы хаваліся, не жылі. Так, канешне, як бы, ну, я разумеў, чаго чакаць, як бы, ад бандыцкай пасуднасці ўлады.
Таму як бы я паўгады гэтых амаль што паўгады не жыў у хаце, але ў хаце знаходзілася жонка, дзіцё, і як бы ламіцца пачалі ўжо да іх, палохаць неяк, наводзіць тэмператрус. Ну, зразумела, мала чаго яны маглі знайсці як бы там у хаце, але ж сам факт непрыемны. Ну і зразумела, што звужалася ўжо прастора для манеўраў, калі сябры, калі як бы прыходзяць да тых людзей, да якіх не чакаеш як бы у хаты, калі пачынаюць арыштоўваць тых людзей, якіх, ну, скажем, не чакаеш, не самыя актыўныя, як бы, то тут для мяне ўжо стала зразумела, што это пытанне часу, калі як бы, ну, скажем, дойдуць і да мяне, як бы, ну, зразумела, што шукаюць як бы мэтанакіравана. Пазнавалі на вуліцы, індывідуальна бегаў там атамапаўцаў яшчэ падчас адной з мерапрыемств. Ну, было зразумела, што рана ці позна гэта скончыцца, як бы. Ну, вось гэты момант, калі палохалі ўжо і жонку там, і дзіцё, то вось гэтыя людзі, якія так выстаўляюць звычайна сябе такіх мачаў, вось яны так подла праз самых блізкіх спрабуюць ціснуць. Зараз як? Сям'я разам тут? Сям'я разам, як бы ўсе мы тут у Варшаве. Таму як бы вось я не пагаджуся з вами наконт паламанага лёсу, вельмі спадзяюся, што ён як бы будзе як бы. Вы не паверыце, наколькі я спадзяюся, што лёс не зламаны альбо ён будзе адноўлены, і як у многіх нашых суайчыннікаў, гэта абсалютна не ў тым кірунку. Між тым, паслухайце, у нас журналістаў, калі мы працуем шмат гадоў і вось ва ўмовах рэпрэсіяў, калі літаральна там ледь не кожнага там больш-менш актыўнага чалавека ў розных мясцовасцях там і хапалі, і саджалі, ён ужо праходзіў у незалежных медыях, пра яго пісалі, то вось з берасцейскіх, можа, я проста слаба арыентуюся, але вось ваше імя, прозвішча мне не вельмі знаёмыя, і таму я хацеў бы удакладніць, ці вы раней таксама былі актывістам, мелі нейкую там актыўную такую грамадзянскую пазіцыю, альбо як вялікая частка нашых суграмадзянаў, вось штосьці адбылося ў 2020 годзе, калі вы пачалі хадзіць? Не, я займаўся грамадскай культурнай дзейнасцю, як бы я быў дырэктарам краундфанд-кафэ «Грунтоўня», гэта такая незалежная пляцоўка, рабіў некалькі культурных праектаў, ну, такіх як «Эрбрэст». Вось, я, можа быць, не быў палітычным актывістам, ну, даўно ўжо не быў палітычным актывістам, таму што, як бы, палітыкай апошні раз я цікавіўся яшчэ ў 2000-х, як бы, я памятаю плошчу і 6-го года, і 10-го, і вот недзе з 10-х гадоў так троху адышоў ад канкрэтна палітычнага актывізму. Але, ну, не, для мяне персанальна 2020 не стаў нейкім дебютам. Я сачыў пастаянна за сітуацыяй, за палітычнай сітуацыяй у Беларусі. Я недзе вясной ўжо пачаў зразумець, як бы разумець тыя тэндэнцыі, той запрос у грамадстве, які сазреваў, запрос на перамены. І я разумеў, што трэба вяртацца да актыўнай нейкай як бы выказвання, рэалізацыі сваіх пазіцый, таму што гэта можа быць той самы момант, які, ну, нарэшце зрушыць нешта ў краіне. Калі Лукашенко адыдзе ці на лаву падсудных, ці там на 2 метры ніжэй за ўзровень зямлі, ці з'едзе кудысьці ў Ростов, ці збіраецеся вяртацца ў Беларусь, альбо ўжо будуеце жыццё тут? Нет, я абавязкова вярнуся ў Беларусі, як бы, ну, разумееце, калі Лукашенко адыдзе, это не самае галоўнае. Нам трэба зрабіць так, каб не вярнуўся лукашызм, і каб тая сістэма, вось, якая будавалася ім, як бы, вот это вот, як бы, бандынская ўлада, каб яна не мела працяг і не мела рэванш. Таму ў Беларусі, калі адыдзе Лукашенко, я спадзяюся, гэта будзе вельмі хутка, это будзе толькі пачатак, насамрэч, працы, вельмі вялікай працы па пабудове. І вось такія людзі, як вы, з гэткім імпэтам і пазіцыяй будуць вельмі патрэбныя Беларусі. Дзякую за сённяшнюю размову. Я вельмі спадзяюся, напэўна, бачыліся ў 2006 на плошчы Каліноўска. Я вельмі спадзяюся, яшчэ пабачымся і ў вольнай Беларусі. Дзякую вялікі за размову. Віктор Клімус, палітуцякач з Берасця, быў гаспадарства з намі ў студыі. І на гэтым на сёння ў мяне амаль усё. І дзякую вам за ўвагу. У студыі працаваў я, Валер Руселік. На развітанне прапановую зазірнуць да нашых паўднёвых суседзяў, яшчэ больш на поўдзень за Берасці.
Украіна згадвае найбольш трагічны этап рэвалюцыі годнасці, расстрэл пратэстоўцаў на вуліцах Кіеву, які пачаўся менавіта 18 лютага 2014 года. Тады шэсце да Вярхоўнай Рады перарасло ў супрацьстаянне з сілавікамі са спецпадраздзялення «Беркут». У выніку загінулі 75 пратэстоўцаў і 13 праваахоўнікаў. Пры гэтым за 7 гадоў аніводнага выраку за тыя масавыя забойствы няма дагэтуль. Ну і пра ўсё гэта наша кіеўская карэспандэнтка Марына Ступака паразмаўляла з Сергеем Гарбацюком, ужо экс-пракурорам, які кіраваў расследаваннем тых падзеяў ад самага пачатку. Это одно из видео, которое помогало идентифицировать руководителя спецроты Беркута. Ну, вот он, товарищ этот, стоит. Видно, что у него рука одна там как перчатка одета, но сама рука культя. И, соответственно, это помогало идентифицировать. Ну, дальше вот здесь на этом видео «Радио Свобода» было и зафиксировано двое беркутовцев, ну, качественных. Вот там, да, вот там. Качественное фото и видео, и что позволило назначить следователю портретоведческую экспертизу и идентифицировать двоих человек, которым одним из первых было сообщено о подозрении. Но баллистически это сравнение оружия и продукты выстрела, и пули, гильзы и так дальше. Было идентифицировано практически все, что были с оружием на видео. То есть 26 беркутовцам было сообщено о подозрении. То есть было установлено их пребывание здесь. Но это же не только видео или фото идентификация, например, та же самая установление по мобильным телефонам. То есть мы устанавливаем, берем данные от оператора и устанавливаем, что этот человек находился в это время в указанном, понятно, что там не до метра. Но когда он говорит, что он находился на базе Беркута, а его телефон бьется вот в районе Институтской, вот здесь, то, конечно, мы знаем, что ему там выдавалось оружие, то мы как бы получаем доказательство того, что он находился в этом месте 20 февраля, в такой промежуток времени. Суд по расстрелам 20 февраля был в отношении 5 человек, остальные сбежали. Но по этим 5 человекам, так как суд шел, он должен был завершиться где-то в 2020 году. Но не смог он быть завершенным, потому что был обмен, организованный президентом, генеральным прокурором, которые отдали этих 5 человек на неподконтрольную территорию, после чего фактически процесс приостановился. Да, 2 вернулось после этого, сказали, что они не хотели на обмен, и их принудили, но 3 осталось там, на неподконтрольной территории. И, соответственно, суд начался, но уже неизвестно, когда он закончится. И фактически это такое штучное, искусственное препятствие, которое было создано. В розыске у нас более 100 лиц было, и практически 99% из них сбежали в Российскую Федерацию. Уже по прошествии 7 лет это совсем не тот результат, который должен был бы быть на сегодняшний день. Потому что много сделано, много людей привлечено к ответственности, начиная от исполнителей и заканчивая организаторами, но нету приговоров достаточное количество, нету осужденных. Процесс ради процесса. То есть расследование идет, суды идут, но суды идут таким образом, что неизвестно, когда вообще будет окончание. Но в первую очередь у нас, что в прошлой власти, что в нынешней власти, нету политической воли, чтобы эти дела расследовались. У нас хотят дальше иметь правоохранительные органы в ручном режиме управлять руководители государства. Это и со стороны руководителя МВД, как было, так и есть препятствование, как со стороны руководства СБУ, руководства Генеральной прокуратуры. И это целый комплекс проблем. Кроме того, большое количество свидетелей, документации в МВД, в СБУ находятся, но они не дают или скрывают. Всегда по этому поводу говорит
фамилии президента, или то, что мы не имеем права вмешиваться в расследование. Да, они не имеют, но организовывать работу органов они имеют. А не так, что сейчас десятки подозреваемых по делам работают в МВД и на руководящих должностях. Их подчиненные будут давать показания, как вы думаете, правдивые по событиям? Конечно, не будут. Украине судовые расправы не спыняются, а Лукашенко анансуе спатканне ў Сочы з Путіным, дзе нібы будуць абмяркоўваць рэалізацыю буйных праектаў. 21 гадзіна. Вітаю ў студыі Кірол Смяглікаў і ў скароце пра самыя важныя навіны дня. У закрытым рэжыме пачаўся суд у справе 0 промилле. Родственники уже не раз публично заявляли, что никаких претензий не имеют, что это было сделано в интересах общества и в интересах самого Романа. Присуды за протесты, як с конвейера. Система просто не предполагает оправдательного приговора. Новые санкции супраць чыноўнікаў. Ніхто не застанецца беспакараным. Кожны суддзя, кожны прокурор, кожны сілавік, кожны следчы, які бярэ ўдзел у гэтых злачынствах, які расследаваў справу Чульцова, Андрэева і Каці Барысевіч, Сарокіна, яны ўсе будуць пакараныя. У доме правасуддзя пачаўся суд над журналісткай Тутбай Кацярынай Барысевіч і лекарам Артёмам Сарокіным, якіх вінавацяць у разгалошванні медычнай таямніцы забітага Рамана Бандарэнкі. Сёння заслухалі толькі 2 сведкаў лекараў. Справай цікавіцца грамадскасць, але ўлады зрабілі ўсё магчымае, каб людзі не даведаліся пра што кажуць у судзе. Вольга Старасціна падрабязней. Роля героя, цяжкая роля. Працэс у справе 0 промилле распачаўся. А 9:45 у суд у кайданках, як асабліва небяспечных злачынцаў, прывезлі журналістку і лекара. Кацярыну Барысевіч і Артёма Сарокіна у судовай зале трымалі ў клетцы. Людзі падтрымлівалі зняволеных апладысментамі. Все слышала, то есть сложно было не слышать. Также видела, конечно, всех, кто смог попасть все-таки в судебное заседание. Тоже это ее подбодрило, скажем так, в каком-то смысле. Артём в хорошем расположении духа. Выглядит хорошо. Ну, он слышал поддержку, что, знаешь, конечно, коллеги пришли? Конечно, слышал, конечно, знает. Ну и хорошо, это тоже относительно, понимая его ситуацию. У залу на 30 месцаў пусцілі адвакатаў, сваякоў, працаўнікоў дзяржаўных медыяў, дыпламатаў і толькі 2 калегаў Кацярыны Барысевіч. Неўзабаве суддзя Святлана Бандарэнка на хадайніцтва прокурора Людмилы Иваненки прыняла рашэнне, што справа будзе слухацца ў закрытым рэжыме. Зачитали обвинения, представили представителя прокуратуры, наших адвокатов. Потом ходатайство о том, чтобы закрытым быть, и все, и мы были удалены. Люди массово подписывали скаргу с потребованием зрабіць суд открытым. Такие процессы повинны быть открытыми, и суды повинны забеспечивать нормальное осветление этих процессов. Это предугледжено нашим законодательством. Лекара Артёма Сарокіна і журналістку Кацярыну Барысевіч абвінавачваюць у разгалошванні медычнай таямніцы, якое пацягнула цяжкія наступствы. Упершыню паводле такога артыкула судзяць журналістку ў якасці суудзельніцы. Статья разглашения врачебной тайны в принципе предполагает своим объектом страдания пациента либо его родственников. Родственники уже не раз публично заявляли, что никаких претензий не имеют, что это было сделано в интересах общества и в интересах самого Романа. Справу сколыхнула и громадскость. Нету тут разглашения врачебной тайны, потому что родственники не против разглашения, тогда какая тайна? Это скорее докапывание до истины. Почему не сделать открытым? Даже если вы стали судить, почему все закрыто? Народ нужно запугать как можно сильнее, несмотря ни на какие законы. Страшно, страшно. Вот вам говорю сейчас, а вот самой тоже страшно. Мало ли сейчас там где-то. Но если человек не был пьяным, как его можно назвать пьяным? Відаць, можна, і гэта не лічаць разгалошваннем медычнай таямніцы. В нетрезвом состоянии это признано. Заключение сегодня представил Следственный комитет. Он был пьяным,
Конечно, его взяли и повезли в этот отдел. Анестэзіёлага і журналістку затрымалі роўна 3 месяцы таму. Артём Сарокін – лекар найвышэйшай катэгорыі шпіталю хуткай медычнай дапамогі. Кацярына Барысевіч – журналістка Тутбай з 15-гадовым стажам. У сваім артыкуле пра смерць Рамана Бандарэнкі са спасылкаю на медычныя дакументы, словы доктара і дазвол бацькоў забітага Рамана Кацярына напісала пра тое, што маладзён меў у крыві 0 праміля алкаголю. За смеласць падаць праўдзівую інфармацыю лекару і журналістцы пагражае да 3 гадоў зняволення. Вольга Старасціна, Белсад. Ну а следчы камітэт пасля праверкі адмовіўся распачынаць крымінальную справу па факце гібелі Александра Тарайкоўскага. Пра гэта старшыня установы Іван Наскевіч заявіў у каментары Белта. 34-гадовы Тарайкоўскі загінуў уначы 10 жніўня каля станцыі метро Пушкінская, дзе пратэстоўцы спрабавалі ставіць барыкады. На некалькіх відэароліках з места здарэння бачна, што Тарайкоўскі стаяў насупраць шэрагу сілавікоў у майцы і шортах, падняўшы рукі ўгару. Паводле версіі следчага камітэту, каля 23-й гадзіны Тарайкоўскі ў стане алкагольнага ап'янення пайшоў ад натоўпа пратэстоўцаў у бок сілавікоў. Іван Наскевіч заявіў, што сілавікі дзейнічалі ў межах сваёй кампетэнцыі ды выкарысталі супраць яго несмяротную зброю з бяспечнай адлегласці. А смерць наступіла праз збег трагічных абставінаў. Месца гібелі Александра Тарайкоўскага стала адным з народных мемарыялаў. Абаронцы Марыі Калеснікавай, адвакатцы Людміле Казак забаранілі прафесійную дзейнасць. Камісія Міністэрства юстыцыі таксама пазбавіла ліцэнзіі на права займацца адвакацкай дзейнасцю яшчэ 3 адвакатаў – Канстанціна Міхеля, Максіма Конана і Міхаіла Кірылюка. Адмыслоўцы заяўляюць пра палітычную матываванасць гэтых рашэнняў. Людмилу Казак позбавили лицензии адвоката. Официальная причина – дискредитация звания адвоката и адвокатуры. Квалификацыйная комиссия Министерства юстиции узяла за подставу леташняе здарэнне, калі адвокатку схапілі по дорозе ў суд, ноч пратрымалі за кратами, а затым звінавацілі ў непадпарадкаванні службовым особам. Конечно, есть право на обжалование. Там в течение месяца можно подавать жалобу в суд Московского района. Ну вот Александр Владимирович стоит, Пыльченко. Тоже мы все наблюдали пристально за процессом его обжалования и видим, что тоже это практически не приносит положительного результата. Поэтому и в данной части я тоже не питаю иллюзий. Александр Пыльченко, адвокат, які разам з сотняй калегаў падпісаў петыцыю дзеля падтрымання Людмілы Казак. Ён таксама быў абаронцам Марыі Калеснікавай і Віктора Бабарыкі, ды таксама быў пазбаўлены лицензии. Работаем для людей. Вы видите, чем мы занимаемся. Вы видите, мы там выступаем, с чем-то согласны, с чем-то не согласны. Ну, и видите реакцию последующую. Ну, какие тут могут быть вопросы, для кого, какие нужны объяснения еще. Падтрымаць абаронцу сваёй дачкі разам з іншымі адвакатамі да Міністэрства юстыцыі прыйшоў таксама бацька Марыі Калеснікавай. Я считаю, что это опять же нарушение прав человека, прав защиты. И недавно Маша обращение свое опубликовала, в котором вот именно она обращает внимание, что меня лишают защиты. А это значит, лишают всех нас. Десяткі выбітных беларускіх адвакатаў былі пазбаўлены ліцэнзіі ў розныя гады і асабліва масава пасля прэзідэнцкіх выбарчых кампаніяў 2006 і 2010 гадоў. І цяпер працяг тых падзеяў, кажа адвакат, якога адным з першых пазбавілі ліцэнзіяў у сучаснай Беларусі, яшчэ падчас абароны журналістаў Павла Шарамета і Змітра Завадскага. Адвокаты понимают, что происходит в наших судах, что происходит в нашем государстве. И они последняя надежда граждан, которые эту правду принесут обществу. Поэтому государство, используя все свои инструменты жесткого контроля, пытается и в этой области навести так называемый порядок железной рукой. Каб падтрымаць Людмілу Казак, зняволенага Максіма Знака, Іллю Салея ды іншых пазбаўленых ліцэнзій юрыстаў, Марыя Калеснікава з-за кратаў заклікала міжнародную адвакацкую супольнасць салідарызавацца з беларускімі калегамі ды не пакінуць без права на абарону грамадзянаў Беларусі.
Працягваем аб'ектыў. 3 гады абмежавання волі за акцыю памяці Романа Бондарэнкі, 2,5 гады калоніі за разбіты тэлефон і 3-й дзень безвыніковага працэсу над Віктарам Бабарыкам. У цяперашняй Беларусі ніводнага дня не абыходзіцца без судоў. Вынікі пятніцы падсумуе Надзея Бельская. Год абмежавання волі альбо гэтак званай хіміі чакае наперадзе валанцёра выбарчага штабу Віктара Бабарыкі, кіраўніка Руінбар ОК-16 Лявона Халатрана. Год, паколькі дзень да судовага ўтрымання залічылі за 2. Я думаю, что эта система просто не предполагает оправдательного приговора, и это просто лишний раз доказывает, что просто назрели такие необходимость таких больших перемен, что просто отрицать это глупо. Суддя Юлія Близнюк прызнала вінаватым Лявона за тое, што ён нібыта перакрываў дарогі ў раёне вуліцаў Куйбышева-Машэрава, перашкаджаў транспарту, выкрыкваў лозунгі ды пляскал у далоні. Паводле таго ж крымінальнага артыкула вынеслі прысуд і актывістцы краіны для жыцця Вользе Паўлавай 3 гады абмежавання волі без накіравання ў папраўчую установу. Пакаралі Вольгу за акцыю памяці Романа Бондарэнкі на плошчы Пераменаў. Я вообще не верю, я настолько за 3 месяца непривычно видеть столько людей, и что ярко и светло. Вот на самом деле болят глаза. Вот, слава богу, на самом деле все меня провожали, девочки говорили, ты нужна нам на свободе, иди, расскажи. Таксама 3 гады хіміі, але з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу атрымаў актывіст анархісцкага руху з Заслаўя палітвязень Іван Красоўскі. Падчас першай хвалі пасля выбарчых рэпрэсіяў яго моцна збілі амапаўцы. Нейкі час ён мусіў перасоўвацца на вазку. Я хочу в первую очередь сказать спасибо огромное за поддержку в качестве писем. Их было нереально большое количество, не только мне и другим политзаключенным, с которыми удалось там встретиться. Эта поддержка, это единственное то, что у нас было. И у меня была ситуация, когда конвойный разорвал мои все письма. Ну и для меня это было как-то, мягко говоря, не очень. А ў Гомлі Дмітрыю Цімашэнку прысудзілі 2,5 гады калоніі. Паводле следства ён выбіў тэлефон да ударыў у локаць міліцыянтку Наталью Сінкевіч на акцыі пратэсту 15 листопада. Когда прокурор на суде произнес фразу «наказать окружение», то есть, вероятно, прокурор имел в виду, что надо какой-то урок преподнести. Кому? Тем, кто высказывает свое мнение. 3-й дзень працягваецца суд у справе Белгазпромбанку. Адвакату Віктара Бабарыкі Дмітрыю Лаевскому адмовілі ў сустрэчах раз на тыдзень. Мы продолжаем наблюдать нарушение презумпции невиновности, особенно это в госсми. Мы видим и в заявлениях высших должностных лиц, которые почему-то считают для себя возможным задолго до приговора, когда все люди еще невиновны и, может, и должны остаться невиновными, да, после исследования доказательств. Тем не менее, эти высшие должностные лица считают возможным в утвердительной форме говорить об их виновности. У берасці прокурор запрасіў 10 гадоў калонію ўзмоцненага рэжыму для Александра Кардзюкова, які быў побач з Геннадзем Шутавым, калі таго смяротна ранілі ў галаву. Александра вінавацяць у замаху на забойства вайскоўца. Прысуд абвесцяць 25 лютага. Надзея Бельская, Белсат. Следчы камітэт завёў крымінальную справу за прымус да страйку з пагрозай гвалту на Гродна-Азоце. Цяпер следчы дапытваюць сведак у межах гэтай справы. Але хто падазраваны, пакуль невядома. А суд Кастрычніцкага раёну Горадні прызнаў законным звальненне 13 працаўнікоў прадпрыемства. Рашэнне вынес суддзя Дмітрый Шанін. Мы гэта назіраем не толькі тут Гародні. Такие самые решения выносятся, можно сказать, пачками и в Менску по всех звольненных на менских прадпрыемствах. То, что отбывается именно таким чином отбывается. Это нарушение працоўнага законодаўства. Звальненне закранулі некалькі дзесяткаў працаўнікоў гарадзенскага азоту. Асноўную частку звольнілі пасля 26 кастрычніка дня, калі закончыўся тэрмін народнага ультыматуму. На прахадной прадпрыемства Горадня Азот сабраліся каля 150 чалавек.
Прычынамі звальнення ў загадах пазначаныя прагулы, парушэнне ўнутранага распарадку, працоўнага кодексу і нават нанясення матэрыяльнай шкоды. Некаторыя на момант звальнення былі на бальнічных ці мелі выходныя. Пра аднаўленне на працы ад імя 13 чалавек у суд звярнуліся беларускія незалежныя прафсаюзы. Санкцыі за празмерную жорсткасць у дачыненні да журналістаў. ЗША і Вялікая Брытанія абвесцілі пра чарговыя абвяжаванні для беларускіх дзяржслужбоўцаў. У спісы дадаліся 70 прозвішчаў суддзяў, чыноўнікаў і сілавікоў. Хто трапіў у пералік і ці здольная хуткая рэакцыя краінаў з захаду паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, распавядзе Юлія Лабанова. Дайте попрощаться родственникам. 2 гады калоніі агульнага рэжыму для журналістак Белсату, затрыманых пры выкананні прафесійных абавязкаў. Жорсткі вырак падштурхнуў Злучаныя Штаты Амерыкі ды Вялікую Брытанію паскорыць увядзенне новых нацыянальных санкцыяў. Ніхто не застанецца беспакараным. Кожная суддзя, кожны пракурор, кожны сілавік, кожны следчы, які бярэ ўдзел у гэтых злачынствах, які расследаваў справу Чульцова, Андрэева і Каці Барысевіч, Сарокіна, яны ўсе будуць пакараныя. Гэтак пад візавыя абмежаванні ЗША трапілі яшчэ 43 асобы. Вялікая Брытанія залучыла ў свой чорны спіс 27 чалавек. Гэта ўжо другі для Амерыкі ды трэці для Брытаніі раунд візавых санкцыяў. Агулам абедзве дзяржавы пазбавілі права на ўезд амаль 200 асобаў. Вялікая Брытанія да таго ж паабяцала замарозіць актывы залучаных у спіс, калі выявіць іх у краіне. Дзярждэпартамент імёнаў не называе, а ў санкцыях Лондону сярод праваахоўнікаў, суддзяў, чыноўнікаў ды працаўнікаў дзяржаўных медыяў старшыня белтэлерадыёкампаніі і муж прэс-сакратаркі Лукашэнкі Іван Эйсмонт, міністр інфармацыі Ігор Луцкі, былы міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік, дзяржпракурор Іван Швед, старшыня Савету Рэспублікі Наталя Качанова, віцэ-прэм'ер Анатоль Сівак. Ці слушна? Яны слугоўваюць, трэба значна болей жорстка з імі. Я не ведаю як, але ж хай гэтыя умы розум и сами себе придумывать, як. Конечно, заслуживает, но только, по-моему, ни горячо, ни холодно от этого. Это меньшее, что они заслуживают, так что это наша маленькая народная радость, что они туда попали. Почему? У нас же все еще не доказано, да, но мы же все прекрасно знаем, что эти люди делали. Свежие у памяти брутальны разгон дэманстрацыяў і катаванне зняволеных. Толькі за мінулы аўторак па ўсёй Беларусі Губазік зладзіў амаль 90 ператрусаў у журналістаў і праваабаронцаў. Такое часто бывае перад пачаткам перамоваў, калі кожны з бакоў спрабуюць набіць сабе цану. Так вось Лукашенко зараз перад тым, як перамовы пачнуцца, і ён спрабуе падняць стаўкі. І таму ён саджае больш людзей, дае ім больш жорсткія тэрміны, каб потым даражэй іх прадаць. Мы ж павінны не дапусціць таго, каб гандаль палітвязнямі адбыўся. А ці больш шансаў пры ўвядзенні эканамічных абмежаванняў? У ідэале павінна падштурхнуць улады задумацца над тым, што яны робяць. Але праблема ў тым, што сёння Лукашэнку эканоміка ўвогуле не хвалюе. Дзеля утрымання ўлады ён гатовы на любыя разбуральныя наступствы для эканамічнага развіцця. Пры канцы 2020 года Еўразвяз увёў трэці санкцыйны пакет. ЗША прыняў акт аб дэмакратыі для Беларусі, што дасць падмурак для ўвядзення эканамічных абмежаванняў. Аднак ужо цяпер афіцыйны Менск застаўся без заходніх крэдытаў. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця, Еўрапейскі інвестыцыйны банк ды Міжнародны валютны фонд спынілі праграмы падтрымання ўраду. Юлія Лабанова, Белсат. Пасля 6,5 гадоў зняволення з горацкай папраўчай калоніі нумар 9 на волю выйшаў Міхаіл Жамчужны. Навуковец і праваабаронца прызнаны палітвязням, адзначыў, што адбываць пакаранне яму дапамагалі салідарнасць і падтрымка з волі, а перашкаджалі правакацыі з боку кіраўніцтва калоніі і аператыўнага аддзелу. И, естественно, ко мне предъявляли такие претензии, пытаясь прекратить мою деятельность правозащитную и отстаивать интересы заключенных. Ну так, я очень спокойно, свободно себя чувствую, никаких претензий психологически меня не поломали. Я готов к бою и буду в этом направлении дальше работать довольно интенсивно. С большими планами приехал сюда.
Гэта другое пакаранне Михаила Жамчужнага. Першы 5гадовы тэрмін зняволення яму прысудзілі ў 2006, абвінаваціўшы ў крадзяжы шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Другі раз яго арыштавалі ў 2015. Віцебскі абласны суд прызнаў Жамчужнага вінаватым у падбухторванні да наўмыснага выдавання звестак, якія складаюць службовую таямніцу, а таксама ў даванні хабару. Праваабаронцы лічаць абодва пакаранні Жамчужнага палітычна матываванымі. Акцыі падтрымання несправядліва пакараных журналістак Белсату Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай, а таксама несправядліва зняволеных ладзяцца штодня. Вашай увазе, як беларусы падтрымліваюць нашых журналістак і, канешне, усіх палітвязняў. Вочы акутаў дым, спіны не бачыў сны. Мы прачнемся іншымі на глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым. Маці наша, гордасць наша, жыве Беларусь! Свободу журналістам! Свободу політзаключённым! Жыве Беларусь! Характер Даша, мужество теперь имеет женский поле. Мы вас освободим. Журналистки, которые проводили честный репортаж с места событий. Врач, который не побоялся сказать правду. Журналистка, которая обнародовала эту правду. Они сидят за то, что честно выполняли свою работу. Да, вы получите срок за то, как выполняли свою. Свободу усім політвязням! Больш інфармацыі чытайце ў нашым тэлеграм-канале. У час блакавання сеціва гэта пакуль надзейны спосаб атрымліваць інфармацыю. А пятнічны эфір працягне праграма «Антыфейк. Лукавыя навіны». У студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару і заставайцеся з Белсатам.